Я у процесі. Так, твіч бачу, пайшов. Вітаночки усім на твічі. Вітанки. Зараз почнем літерально. Літерально гук з'явиться, тут іще. Ось. Корова Ютуб подловив. Як завсюди. Ну все, ми готові. Ну що ви, РВ? YouTube. Ну что мы? Блин, дед, у нас с тобой. Ой, на болотах треба неяк було доробити георозведку тріангуляцію. Неяк А що треба си було пам'ятаю доробити. такое? Ось, і карацей потім, після георозведки тріангуляції, нам треба буде... Де яно? Де яно? Так, тут то... Ні, тут тільки бровей не засталося. Чомусь мені показує, нам... що гэта яно locked. Хто? Geological Research. Taiga Oil. Не, Geological Research, там Triangulation. Там есть просто Geological Research, а есть Triangulation. Jeszcze dwie kropki, так? Да, 202 кропки треба неяк зрабіць. А пасля там павінна было нейкая адкрыцца кантракціна, каб будаваць на Зімнегорске нам гараж. Так, так. Building Repair. Ой, і так, давай мы зараз пакрыху я зраблю одну важную штуку. Каб мы былі у адным полі сэнсаў. Princess English. Ось, все. Так. Так. Вороной 12. Вот, Key Buildings Restoration. Нам потрібно дві конкрет слаби. І одна одинка фуєлу. Так. А на драунд ленсах докладніше на Quarry. На Quarry ми так само можемо взяти дві одинки конкрет слебов, так? А вось і одинку фуелов, але там вельмі усрата локація під гэту всю темку. А з іншого боку, ти на тайзе можеш заїхати туди і паспрабаваць загрузіцца з гэтага кар'еру. Там галоўнае толькі не рвацца. Як шалёны. Паспрабуем. Ну, ось у табе там стаіць тайга, ты можаш две адзінкі загрузіць і паехаць на Fuel Station за гэтым самым. Блін, як яно? Я забыў за фуелом, короче. Одну адзінку фуела трэба ўзяць. А я зараз паспрабую неяк... Зразумела. А я зараз паспрабую знайсці сабе некую машину, каб гэты скрынінгі дарабіць. Ну... А што тут спрабаваць? Усё ж у наяўнасці ёсць. Так, а мне скверы цягнуць паліва, бо машина стаіць акурат такі на выезд. І конкрет слаб, то есть, ну, там тайга у тебе, машинка, так? Ты на ёй паглядзі, колькі у тебе паліва там засталося, калі нармалёва паліва... 80. Ну, ты паспрабуй заехаць на гэты, на Quarry, на кар'ер, і там загрузіцца гэтымі конкрет слабамі, бетоннымі плітамі. Там павінна ўсё атрымацца цудоўна. Добра. Я зараз хуценька прылячу на сваім мазіке 537. Я вельмі шчаслівы, што ты павярнуўся. Нарэшце, куды я будзе больш падзенуся? тваіх стрымоў.
Лепус, дарэчы, яшчэ павярнуўся. Уяўляеш А што ён знікаў кудысьці на гэтых Ён тыднях? так адзін раз ён там знік дзесьці на месяц і 2 тыдні. Так, было, але на 3 тыдні ён знік. Ну і зараз ён на 2-3 тыдні знік. Яго таксама не было, я засумаваў. То ты з Рэйвеном толькі забавіўся, я так разумею. Ну, я хадзіў там да яго, заскакваў, там лутаў гэтыя поінты. Мыша павукоў глядзеў. Ну. Зразумела. Дык да чаго дамовіліся? Вы ж там дамовіліся гуляць у Exile ці не? Не, яшчэ не. Я дараблю зараз новы сезон по SnowRunner'у. Мне там уже 60% усіх таскаў выканаў новага сезону. Наснімаў дзесьці 24 ці 26 эпізодаў, дзесьці так. Мабыць, ужо і больш. Ось, потым я гэта ўсё закіну за гэтыя выходныя, зраблю 10 эпізодаў, змантую, 5-6 загружу і зноўку усталюю себе Конана. Зраблю демонстрейшн відэа, каб усім было ясна, ради чаго я ўсіх заклікаю у Конана. І тады, калі ўжо ўсе пагодзяцца, мы будзем неяк знаходзіць пуці, шляхі, маршруты, каб ва ўсіх быў Конан, і мы ўсіх будзем пакрыху падключаць. Ну гэта вельмі грант праект, гэта карацей, ну трэба, каб сходзілася, расходзілася неяк так. Таму што я там планую, каб у нас было, ну, не то, што там паўнавартаснае племя, ну, хоць бы чалавек там 5-6 у лепшым выпадку там было. Ну да, нават калі там будзе 4, ўжо будзе агонь. Дык а што ж там такога цікавага, распавядзі? Блин, там же карацей сусвет Конана, і там фішка ў тым, што ты пачынаеш як выгнаннік з там свайго гораду, племені, і ты трапляеш у нейкія закінутыя землі. І у цябе на руке браслет, які ты не можаш зняць. І трэба неяк знайсці, як сабе раскалдаваць і гэты браслет зняць. І ты заходзіш у мір, і там мега горад тытанаў, якія раней насялялі гэтую зямлю. І ты збіраеш потым сведкі пра тое, як людзі прыйшлі на гэту зямлю, як у іх была вайна з тытанамі, хто каго перамог. Ты ходзіш там по розным месцам, шукаеш мясцовыя племёны гэтых выгнаннікаў. Ну, яны у гэтых землях закінутых таксама пааб'ядноўвались па сваім племянным прызнакам, паходжанню і па рэлігіям. І там, карацей, багатая ж дэманічных істот, трэба з імі ўсімі змагацца, перамагаць, і гэта ўсё, каб знайсці там ключы, тэлепорты, карты, каб разблакіраваць сябе, каб была магчымасць пакінуць гэтыя там праклятыя землі. Ну, па сутнасці, амаль што Warcraft, толькі лепш намалёваны. Ну і крыху, на мой погляд, крыху пацікавей. Там чётка. Там чётка. Так, слэбы. 2 штукі трэба ўзяць, правда? Да, ты галоўнае там... Дарэчы, ты можаш іх взяць, загрузіць, так? А потым нажаць і разгрузіць, каб лягчэй было выязджаць. Ну, бо яны так не ціснуць на прычэп? Так, яны там прям нармалёва так ціснуць. Ну, калі будзе складана, то памятаеш, што ёсць такая магчымасць V-Unpack Cargo. Так, а тут 2 шляхі, я так бачу, у кар'еры гэтым. Глядзі, які табе больш падабаецца, тым і едзь. Каб я яшчэ ведаў, што тут да чаго. Ну, табе на галоўную трасу трэба выехаць. Ну, просто паглядзі на мапу, там, ну, тыповы кар'ер з цыркуляцыёнкай, там не павінен заблукаць. Ну. Можаш выбіраць шлях, які... Не, там усё адно, што адзін шлях усраты, што іншы. Галоўнае, не спяшайся, там усё будзе, але не адразу.
Все буде як завсёды. Перекулюся 2 рази. Ні, блядь, не треба. Я тебе прошу, не треба, не треба. Там, до речі, у тебе некие слупи будуть напереді, можеш за їх чіплятися, підтягувати собі. Добре, добре. Карацей Конанг это просто про сусвет гульня. Ну там Без так, конців, там і фарм і сусвіт, бойка. І, так, і фарм там, конечно, без концей, але ну все одно прикольно. А Вальгала не то самое, только інший сусвет. Ну розумієш, ось у Конані можна трапити у Вальгалу, а у Вальгалі трапити до Конана нельга. Така ось. О, як вам така арифметика, а? А? Я лічу, що такое. Хер где знойдеш. Так, 675 и 1500. А нет, 1200. Так, О, поскакали. так, что мне скажут? Що за математика? 1275. Дистанція до триангуляційних поінтів. До поінтів триангуляції. Там ж треба їхати спочатку там, на зменшенні дистанції, а потім вже там починає пікати. Де що як. І тоді вже, типу, ось. Включаєшся і працюєш. Ну, працюємо. Хто придумляв Є ж такі загрузку обставини. плитами гетами бетонними тут у низі? Який ефективний менеджер. Ну, 100%. Ти бачиш, яка у його гульня отрималася? Це з виш ефективним этот Манагер. Навіть не глядячи на те, що це інді-проєкт, отрималось чудовно. Так, і що ти мені зараз тут пропонуєш? О. Чудовно. Викраскався. Так, давай-ка зараз на мапу поглядім. Куди мені гэта цягнуць, нагадай, калі ласка? Ты Куди ти заедешь на їдеш? Fuel Station. Не, я еду по своим А, мне справам. сюда Ты ехать. едешь на Fuel Station догрузить одну одинку фуелов. Фуєло. Угу. Фуелов, да. А я еду шукать триангуляційний point номер 2. Давай, давай. І я вже, до речі, близько. Головне мені, як опошній раз, не застрахці, як дурень. На ровнім місці знайшов гэты пеньок. Ну, у минулый раз так, щось не пошанцевало. Там прям кринж. Там прям не пошло, не пошло, не поехало. Нават, не глядячи на тое, што я на машыне, якая просто зроблена для гэтай лакацыі. І не павінна была гэтага атрымаць, так? Уся сутнасць яе ў тым, каб вось ездзіць па таймыршыне. Ебать! Что? Просто Дед, нахилилась ты- машина. Ну ты гэта акуратней. Так, чекай. Можеш Едем? причеп розвантажить на Не-не-не, все добре. Не, я просто ось, я ехал, и так хоба нахилила, вітаночки, Анюта. И, ну, як это, распаковалась, Ага. И все, и она такая, оп, назад на колы стала. Капец. Фізика працює, розумієш? Ага. Ага. Зауважу, Ага. так. Фізика, бро.
Так, а что у нас там з днем, раніцею, вечером? Ну, Треба было змяніць, б мне напэўна. блага, калі б ты подрубіў. Бля. Раніца. Поехали. Так, яшчэ заправіцца і бочку ўзяць. Паліва сабе. Ну, бочку паліва можаш не браць, але заправіцца табе патрэбна. А, не. Дакладна, табе ж трэба там узяць бочку. Трэба. Бочку з палівам. О, зараз -1 поінт. Ну... Ну і што, ты сеў на камень і ўсё? Хто? Ай, А дзе трак. ты сеў на камень? А, Ляжаў на дарозе. Працягні, працягні сябе. Павінна атрымацца. У крайнім выпадку там катэрпілерчык стаіць. Все. Проехал. А я дасканіў гэты поінт. Одну Всё. кропку ваколь, што, правда? Яшчэ одна? Ну, засталася адна, але, ну, я да яе далячу просто там. Я ўжо на шляху, я ўжо выбраўся з гэтай засады з камелямі, ўжо ўсё, Я готовы. Ну... Але ж сёння была, бляха, танкавы гэты стрэм, ты ж не цалкам сядзеў на ім. А вось ты амаль што і не ўгадаў, я амаль што цалкам на ім пасядзеў. цалкам Я пасядзеў. такі думаю, ну блин, ну дзед малайчына. У мяне, конечно, там былі перапынкі на эту херню, як яна там называецца, праца, да? Вось, Нікому не патрэбная гэтая я там херня. на гадзіну выпаў, таму што, ну, мне былі там некалькі колаў, але я такі павярнуўся, а дзед яшчэ стрыміць? Прыемнае. Я ж нават і пайшоў на гэты самы, на рейд з табой да этой дзяўчынкі. Ну так. Капец. Я Чакай. там... А як табе гэтая адбыў дзяўчынка? увесь час. Нормалёва, чого не. Штосьці, мне падаецца, она сёння задужа была лихая. Ну... Не сказаць, што яна Дастала звычайна так сабе не Дастала паводзіць. шаблю. Ну... Але як было, так было. Чакай, не адлучайся толькі. Паўзем наверх. Спокойно. Все будет добро. Так, тут груз, тут заправка. Спачатку заправка. Выдатна. Потым груз. Гэтая сапраўднасць пужае? Ну так, троху пужае. Непрыемна было. Згодны. Так, усё. Зачапіў бочку. Все, летишь на... Ну, именно Фуел. И летишь на мапу Зимнегорск. Не забудь заправиться Зимнегорск. палевом и все. Это Заправились и поехали. у другий бок. Ну, тебе просто прямо по асфальте. Ну, Інших асфальтових дорог нема. апошнім часам штосьці Шаграэль, дарэчы, не гуляе ў фермы. Я думаю, яму напісаць, але на гэтым тыдні, дарэчы, не складзецца ў мяне. Гуляе. Я Ферма гуляе? гуляю весь час. Ну, я некалькі стрымаў бачыў.
Не, ну, калі мяне не было, я ведаю, што ён пісаў, бо ён пісаў мне ў гэта, у телеге. Таксама там запрашаў двойчы, але я не меў магчымасці. Я думаю, что он просто стомился. Можа быць, можа быць. Заняты, и он такой, ну не буду турбовать занятого человека. Можа і такое быць. Тут трэба Да неяк 100%. будзе на наступным тыдні знайсці час, каб пасядзець з імі. Ну, то яны там бестолкового професіонала сельської господарки з усім од рук адбіліся. Як там твоя другая кропка? А? Другая кропка, як твоя? 180 метрів зосталося. Некий туман, бляха, налетел. Жопіка. Ну. Хірак. Ой. Ось Что? у чым прикол вось гэтых вялікіх тракаў, калі ты разганяешься, ты, канешне, частку там ХП пакінеш, але можна зносіць вялікія дрэвы. Ты у лесаруба записался зараз уже? Ну. Пайшоў, узяў разбег. Так, все, я на мапе. О, цудоўна. Да, ўсё, ты ў Зімнегорску, зараз я... Пять. Кируй, куда мне ехать? А что тут кіраваць? Глядзі, адчыняем меню контрактаў, выбираем Voronoi 12 и Key Buildings Restoration. Активовать. Voronoi Все. Key Building. Ага. Key А, Building. так яно одразу Активуєш. справа. Геніально, геніально. Бачиш? Менеджмент. Ух, все, нас... А, так ты загрузил? Перший этап есть. Все. Михалера себе мне у кузов улезла. Отчепив причеп і заедь у гараж. Каб я начиніўся. А чому з причепом нельга? Ну, так... Такія умоўнасці гульні. Всё, дед, у нас там ёсць гараж. Гараж. Ачыўка нават упала. А, ну, мабыць так. Что брать? Глядзі, што мы зараз зробім. Мы табе што-небудзь дадзім. І гэта штосьці будзе прикольнае. По вежах кататься? Ну, можешь по вежах кататься, можешь ездить. Ось тебе. Можешь ездить сканить, ну и не забудь причеп куда-нибудь отыгнать и продать его. А можешь выгнать гэты свой тайгу и хай она так, ну, причепи до причепа там на будучыню спотребится. Ось такие справы. Як скажешь, давай назад. Так. До причепа. Ось, чапляем. Ось тобі яшчэ одна машина, калі та перагарнецца. Переколется? Ну, будешь сабе вызваляць. Вось, ну ты можешь ехать по асфальту, можешь гонять по вышках, отчинять их. Карацей, кайфуй. Угу.
Зараз я там дораблю один таск, який просто от десь у далечине тут, блін, ёсць. І все. І хутенько до тебе. Все, поехали на вышке в таким разе. Ну, плюс там одна вышка на огул недалеко от тебе. Какие задачи есть. Ну. Документальный Ну, фильм до речі, снять. возьми, можешь поставить отслеживать, коли, ну, будешь доезжать до некого поинта, ну, там просто доехать. И все? Зробить. Да, там просто доехать до поинтов. Але, ну, ты, головне, катайся по вышкам. Вышки, вышки, вышки. Так, Will надо carrier. сюда треба будет скрутить. А, так його просто отремонтовать. Ну, цудовно, цудовно, что тут скажешь. Тише. Так, добре, вежа есть. Першая. Во, бачиш, як пішло. Невероятно. Так, два апгрейди бачу, абендон кар нейкая. На поўдзень А, ехать. там... Ну, можешь так, ехать на полдень, там, коли что. Поехали. Зайдется, разыдется, там. Подъедем, подсаппортим. Так, тут нейкая рака, але мне все зразумеў. Ну, рака Тут там... направо. Усратая, и ее так просто не объедешь, не переедешь. Так, і мне, бляха, зараз потрібно в гэты сервіс хаб неяк допхацца. Ой, ой. Гразі, бляха, як праблем у жыцці. Ну. Я на гэтым маршруце тэстую ўсе скауты. Ты Каб калі любое моё даведацца, ці відэа добра, пра ці не? Да, ты любое моё відэо пра скауты можаш паглядзець, там яны ўсе тэсціруюцца на гэтым маршруце. Усё такое. Ну, на агул працоўная тактыка галактыка, я скажу так. Усё. Сел. Усё. Не, караскаецца паціху. Там гэты не сядзе. Я праехаў і ва ўсіх іншых атрымаецца. Так, добра, прайшло. Где наша... так, тут одна задача есть, тут треба будзе адчыняць неяк шлях. Добра. Да просто у тебе ж радар ёсць, дзед. Ну, Всё. я про гэта і кажу. Усё будзе не складана. Я абяцаю, там
все атрымаецца. Знаёмая нейкая машынка з часоў другой светавой. 69 газончык. Гэта амаль што апасля, гэта карацей такая, ну хер пойми, не то што хер пойми што, но такая специфічная спроба скапіраваць Віліс і Opel Kadett неяк, але больш Віліс. Але ну на такі савецкі манер. Спізджана. Крыху. Як то кажуць, на паўшышачкі. Ух, не заўважыў лужыну. Ну, там трэба быць асцярожным. Грибы, бля. Грибу, бля! Давай, Ромар, ну. Наша топовая тыма. Подтягивай себе, подтягивай. Не Всё, саромся. нормально. Лебедка это основной элемент геймплею. 90% машин ездят не на колах, яны ездят на лебедке ў гэтай гульне. Просто все саромятся про гэта гаварыць. Так, чекай. Ага. Давай сюда. Ирак. Ой, я, конечно, выдал только что. Я Што думал, гэта здарылася? дрэва, а гэта просто слуп. А з разбегу у яго так. Ирак. Мінус усё. Прям, блин, Так, цікаво тут. привітаўся. Я Мне з ім трэба шчыра ўправа. павітаўся. Ну, на жаль, тут до гэтай гульні рэалістычна скончваецца на гэтым. Так бы ты абняў яго моторам. Ну, там хутчэй б за ўсё слуп-то помре, але, ну... Всё, зараз я до тебе прилечу. Все, зараз мы тут, блин. О, зараз мы тут почнем безглуздства. Безглуздства. Так, ярчик, хай сидеть. Мы возьмем нечто больше шалёное. Во. Безглуздие и отвага. Паляцеў. Ага. А тут гарбузоў няма нідзе падавіць патрушчыць іх. Не. Блин, гэта трэба мне трэба цябе запытаць, запросіць на іншую мапу, каб ты надавіў сабе гарбузоў. Дык усё роўна, можа там будзе рана ці позна, не? А я не ведаю, ці ёсць у табе гэта DLC ці не, ну... Калі гэта DLC, то не. ну... Так, другая вежа ёсць. Ты мне там накинь пару прикольных дат. Мы с тобой яшчэ раз согласуем, што у табе ёсць па гэтых DLC-хах, я тебе буду дарыць DLC-хі на SnowRunner. Ты, дарэчы, як глядзіш на тое, каб на дзень народзінаў свой атрымаць падарунак Helldivers? Ды вось чацвёртым быць у зводзе з Вожыкам і Янам. Тут же ж пытанне ў тым, ці дазволіць мне там Sony гэта актываваць неяк, таму што там, блин, свае прыколы зараз з актывацыяй і з гэтым усім. Там же ж, блин... Якой актывацыі? Пра што? Ну, блин, зараз ж немагчыма амаль што набыць у Літве. Это ўсё такое. Не разумею. Немагчыма, я не ведаю. Ну, тыпу, нельга там яны ж зрабілі нейкія свае гэтыя
прывязкі да пасаў какой-то херні. Так, было такое Там штосьці. магчыма быць, што ну яна ў мяне просто не актывуецца, будзе ляжаць мёртвым. Не, грузам. яны ж адмовіліся, калі ты пра гэтае кажаш, менавіта пра Ну весёлую лухту. тады магчыма. Дзед. Слухай. Пад'едзь да таску Земнегорскі Bridge Recovery. Дзе ён там знаходзіцца? Налево і Налево. прама. Так, зараз пад'язджаеш. Вось гэтая таска, так? Ага, вось гэтая таска. Актываваць? Да, актывуй. Будь ласочка. Готово. Будзе цудоўна. Вот, Земнегорскі Bridge Concrete Slab. Піля, зноўку трэба будзе рабіць. Карацей, глядзі, ты зараз садзішся ў гараж, я эвакуірую гэту машыну, і ты едзеш да таго поінта, дзе я стаю на мапе. Зразумеў? Не, стоп. Зараз я ад'еду. Сядзь у гараж, просто перайдзі ў гараж. Просто перайсці ў гараж. Это цябе просто, бо ты тут жывеш у гэтай гульне. Так, трейлер сторож, гараж, 8. Перайшоў. Сеў. Дык можа мне зараз сесці не на будзе. тайгу, якая з 5 стаіць? Не, там ад тайгі сэнсу ніякага няма. Вось. Чаму? Ну, таму што мы зараз не будзем асабліва нічога вазіць. Вось, садзісь у Эрсромер з радарам і едзь да мяне. Вось, я тут на SX якийсь. на тузе стаю. Да, сядай. Ну, тут А табе ты просто. дзе? Першы Чакай, паворот направо. Я тут каля Так, цябе. усё, зараз еду. Недалёка. Знайшоў. Выехаў направо і на першым скрыжаванні таксама направо. Всё просто. Так, поворот, уваход. Ну давай, маленечки, что ты? Вось ён едзе, ё-моё. Глядзіце на яго, вось ён едзе. Яшчэ перакуліцца могу. Чакае, а пасля ўсё, даязджай сюды. Зараз мы зробім фотачкі. Всё, цудоўна. Усё, не лезьце ці лезьце у воду. Всё. Глядзі, ты можешь поехать налево, а можешь протягнуться за мной, там будет тебе прикольное штосьці. Выбирай. Что там может быть пришпильного? А что там налево уже? Ну, налево можешь доехать до вось гэтых там смотровой вежи, доехать до вось гэтага survey point для documentary film. Так? Давай, поехали. Перед, поехали. потом. Вежа дык вежа, але потом. Нас яшчэ з тобой ёсць гадзіны як найменей. Тихо, не спяшайся. Мяне 8/8, яно халера магутнае, але маневруе як кирпичик. Ну. Манеўранасць цэглінкі, вось. Такого кшталту машина. О, чую цвёрды грунт. Памятаю, аднойчы ты даваў яе пакатаць. Ага. На Алясцы. Ага. Так, усё-таки ёсць. Всё-таки ёсць, дзед, усё-таки ёсць. Карацей, глядзім. Ой, што зараз будзеш рабіць ты? Ты зараз поедзеш далей туды
на пригорку і будеш юзаць радар паміж дрэваў. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, ти що ти? Це що ти робиш? Тихо! Врум, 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 врум. Ледь не перекулив, ти що? БТР робить врум, врум, врум. Ну. Ой, так. Не, ну давай я ще тебе криху протяну наперед. Ось. Зараз. Дякую, Аліки. Дотягнув. Лепший помощник. 10 з 10. 10 Ну. саппортов, 10 саппортов з 10. Той. Это что Лечишь. еще такое? Лічиш, що Я так і тримається, а може я- при здах лепше? Я упевнений. Я упевнений, що ми або тут ободвох перекулимося, або тримається. Физика, ёпта. Что вы там ведаете про физику Ньютона? Ни холеры, бля. Що там важить Ньютон? Ну, Некий британський хаф-покер, блін. что, недзе тут треба ставить радар? чи що? Гляди, під'їдь і візьмися у правий бок, і можеш подрубити радар, і ти знайдеш там собі нешто цудоўне. Я обіцяю, там буде нешто цудоўне. Я сюда Можеш еду. прям їхати прямо праз дрэвы, ось прямо хірач праз дрэвы, подрубай радар, і ти знайдеш собі нешто цудоўне. Я тобі обіцяю. Стоп, я знайшов древо. Не то? Ну, радарчик, юзай радарчик, там Все, давай. все есть. Так, Там все есть. Я... enable радар. Так, на 4. Бачиш на скалі? Тобі зараз направо і Возле кругу это об'їзд, і тузик. ти заїдеш тузик. І у тебе буде своя така же хуйовина. О, пардон. Машина. Така, як у тебе? Ага. Так. А як тут? Не, крыху левей, і там буде об'їзд гэтых камення, і там буде де забратися. Ну ось щось таке бачу. Угу. Просто крыху лявей об'їжджаєш гэту скалу з левого боку, і все буде добре. І у тебе, наколькі я пам'ятаю, стоїть автономна лебедка, так що ти там не хвалюйся особо. Дрэву багато, є за що чіпляться, я ще недалеко. О, это конец мапы. Куда я заехал? Направо подимайся. Тут, ну, криху далеко. Все, Ну, зараз направо і у бок до гэтай машини. Тримайся, і все буде добре. каменьчик Ой, ушмат. який жах. Что такое? Ну, тут гэта треба машину заремонтувати, гэты степ 310 є, буде у тебе буде нова машина, наколькі я пам'ятаю. Ну, такая неблагая машинка. Можно юзать, кстати. Ага. Юзабельная. Стоит тут, поглядите на его. Ну, Татарин, всё. кажется. Туз 420 Татарин. Татарин. Туз. Короче, гэта ж скаут, ты казал, правда? Ён ж там не Так, халеры ну, по не возить. класификации гэта скаут якой-то холеры, але... По факте БТР. Ну, так по факте, гэта нават не просто БТР, гэта типу специальный БТР для пожарных команд. Мгм. То есть на эту херню ставится такая приблуда, і у яе заражаюцца зарады, якія выстрэльваюць у напрамку пажэжы, так? І яны распыляюць гэты хімікат, які збівае полымя, ну, выцісняе кісларод, няма чаму гарэць і тыпу тушыцца. То есть, по Мгм. факце, гэта залпавая установка,
тушення пожару. І тут танки ніякі, слухай. Ну, амаль що, амаль що. Так, з'їхати одворотним шляхом? Ніяк інакше? Ні, сідай у татарина, евакуюйся і ганяй на ім. Навошта тобі вже гэта машина? Навошта тобі Росромер? Все, добре. Ганяй на БТР. Все, домовилися. Так, рекавер. Головне кастомізувати не забудь. Так, рекавер. Так, кастомайзимся. Да, Engine нічого. І гэтая машина тобі вже по сутності буде не так потрібна зараз. Яка ти маєш на увазі? Скаут. Але з іншого боку, нам же з тобою ще треба заїхати на Рифт. О, що это? Explore all watchtowers Это я. in the game? А, ти заїхав Да. на вежу? Да, я заїхав на вежу, то я тримав ачивку. 10 з 10. Я лічу, що гэта fair exchange. As for me, the art of deal, альбо, як кажуть, peace deal. Так. Автономную винч все. треба ставити, правда ж? 100%. Толькі аўтаномны вінч прывядзе нас да перамогі. У гэтай гульне. Дудки усялякі, гэта ж таке. Ну і малюнак сабе пастаў там прикольный. Я б сказаў, цудоўны. Так, Он рух. такі крокодил, да. Крокодил, да. На всялякі випадок. Чекай, тут у нас Ну, есть расфарбовка ведаеш, нейкая нават. Калі ты малады супрацоўнік у карпаратыўнай структуры, ты кажаш тимбілдинг. Калі ты ўжо дасведчаны такі працаўнік усялякіх там карпаратыўных мерапрыемств, змяніў ні аднаго працадаўцу, ты ведаеш, што сапраўдная назва гэтага гэта тимділдинг. Ну гэта як пойдзе, каму як. У каго як пойдзе. Але на агул... Так, о божах, на тут гэтых налепак. Ну, ляпі, можеш адлістаць уніз, тебе там павінны быць самыя топавыя новыя налепкі. В самом низе? На виндшилде? Не. Ты открываешь звычайныя налепкі і просто ўніз спіску лістаеш. Без спису, ага. І там, Не благі знайшов тут рыцара нейкага. ну, там яшчэ можаш знайсці машин вулту, типу машина жадае там всяких приколаў. Все, готовы. Все, я тобі знайшов ачивочку. Дякую. Поехали, сонечка моя, поехали. Мы с тобой зараз, мы поедем на Рифт, мы будем там робить дрифт. Дрифт на рифт. Вось гэта ўсё, ну, 100%, так і будзе, поехали. Галоўнае будзе Две гэта... блохіні бы поедуть. Ну, ой, до речі, ти нормальовий собі пейнт вибрав. Есть, ну, трохи такое. Ну, зараз же добавили кастомизацию нормальовую. Так, холера, поехали на Quarry. Я собі зробив на МЗКТшку принт, белая машина з червоними полосами. Я такий, бля, цудовно. Просто сонейка над гэтым, над усходом. Виглядає цудовно. Это штосьці канадскае больш нагадывае. Все одно. Все одно своеродное, червоно-белое. На самой справе. В самой справе все аби не... Казашна. Херня. Ага. Так. На головне, каб не казе чисто. Закат над болотом. Так, а де ти подівся? Щось я тебе згубив, не бачу на дорозі. Так, ти перший поворот налево. Угу. І зараз
патрэбна будзе быць неверагодна асцярожным. Там будзе непросто. Ну ты, мы калі даедзем, ты зразумееш. Все зразумею, там прям, ну, як то кажуць, self-explanatory. Па-літоўскі гэта гучыць яшчэ прыкольнее. Акі важджэй. Типа, відавочна. Акі важджэй. Так, ну мы можем паспрабаваць забраць гэты апгрейд. Вось тут. Не хочу поворачивать. Так, ну ты, карацей, даесть тут до скрыжавання, я паспрабую забраць апгрейд і не абасрацца на роўным месцы. Дык выглядае нібы не складана. Ага, атрымалася. Все, стой, зараз я павернусь, і мы поедем у место, дзе ўсе гульцы SnowRunner хоць аднойчы дэмалілись. Спокойно, тихо. Едь. Цікаво, чаму гэта колы мае туды глядзелі. Ніхто не ведае. Карацей, глядзі. Спокойно, не нервуемся, заезжаем сюды наверх на скалю. Подъехал, уперся. Правым этим самым канатом шапляешься. За дрэва справа, там будзе кропка. Можешь сабе особо не подтягивать, галоўнае, каб ты не наебнулся. Все, стоп, уперся, заблокаваў хендбрейк, канатом до дрэва справа прычапіўся і едешь наперад. Я яшчэ не дацягнуўся. Ты занадта рано. С передней правой кропки. Все, проехало и так, поехали. Цудоўна. А что это за пераход? Мы будем робіць дрыфт. А вось гэта такі пераход распрацоўшчыкі зрабілі. Блин, мяне на квары обратно закинуло, добра. Чаму? А тому що, блин, шпарки бы то. А гэта нешта схаваная локацыя нейкая, ці што? А яна не схаваная, яна офіцыйна, просто заехаць да яе ось, ну, трэба там 3 кругі. Выкруціцца троху. Ну, гэта трэба яшчэ ведаць, куды заехаць. Так, поехали. Зараз будем тут збіраць таски, задачки, і гэта ўсё. Тут, до речі, слухай, расход паліва цешыць паціху. Не, нормально. Мы з тобой вошкаемся нормально ўжо на гэтых машинах, а ў мяне яшчэ да халеры бенза. Ну, я ж, а ты сабе ставіў? А, хутчэй за ўсё ставіў гэта дадатково. Ставіў ліхтары на галаву. Не, ліхтары і саплай. І саплай, так. Все. Вось, тут у нас будзе operational base, карацей. Здесь, тут можно и заправиться, и поремонтоваться одночасово. Так, Great Nomad. Это далеко. Карацей, дед. No. Разбираем вышки. Ты берешь 2 злева, я беру одна, якая справа и сверху справа. Все, я жадаю вам, шановны, удачи, поспехов, полетели. Так, отсюда не забывайся подъезжать до неких тасков, коли ты их бачишь, прожимай активовать. Робить мы их будем потом, але активовать их усе, блин, потребно так, альбо інакше. Зрозумів. Добре. Все. Давай ранец подруги. Рифт. На им мы робим дрифт. Мапа шаленая. Тым, што надта вялікія там перапады высот, ці што? Ну, ты зразумееш, калі наедзеш на рифт.
Тут такие, ну, тут нормалёвые, тут яр. От усёй души зроблены. Так. Штось падобнае на вежы тут ёсць. Але гэта не вежа. На мапу арыентуйся заўсёды. Угу. Мапа табе штосьці падскажа. Ага. Знайшов нарешті. Зрозумів. Ну все, там все 100% повинно було триматися. О, все. І там карацей, наколькі я пам'ятаю, коли робити пацифіст, можна ще один отримати собі БТРчик. Ти так кажеш, робіть собі пацифіст. Це ж не мінет. Ну, сапраўды. Что это такое? Это задача нейкая, ці што? 8 пацифісты бачу. Трейлер нейкі там з задачаю так само. Тут усялякага хапае. Так, отсюль мы поедем. О, чакай, а тут углубляется шлях неяк. Все магчыма. Это по грозюке гэтай. Это ж все-таки таймыршина. Тут у любой момент ты разумеешь, что у тебя не шлях, а просто накірунок. Так. Там праз лес лепень, напэўна. Дарэчы, так. Заўсёды памятаеш, што праз лес у гэтай гульне можа ісці такі хайвей по факту. То, ну... Офіційна там дорога, шлях, это просто лайно нейкае в параўнанні з лесовой стежкой, ну. Так, сюди. Так, что вот тут у нас? Добре, просто сюди. До стежечки. Ой, ну гэта не, гэта трэба будзе яго весці куды-небудзь. А дарэчы, мы яго можам вывесці на цэнтральную вуліцу. Сюды. Оп, ось і стежечка. Ну, прикольно на БТРчике скаутить, скажи. Ну, есть такие моменты, коли на место треба развернуться, и ты таким... Ну, а да. там уже не, там... Ну, не ўсё коту масленица, як то кажуть. Зараз за апгрейдиком заеду. Так. Тут нейкая камнездабыча, что гэта? А, унізе нешта яшчэ там валяецца. Кар'ерчик. Яшчэ один БТРчик хутчэй за ўсё. Ну, штосьці падобнае там было. Падобнае на мяне такое, ведаеш, роднае ўжо. So-called пацифіст. Дзе мы тут? Яшчэ. Так, холера. Тихо. Машина, не губляй розум.
Во, пад гэты 4320 Урал, які тут Ворон АЕ 4380, знайшлі табе высокую подвеску. Про Урал я уже не памятаю. Ён что, у мяне ёсць? Мне падаецца, нема. А, ты там хутчэй яго просто можна купіць. О, Можа це ёсць, а смешно. можа няма, я не памятаю. Хутчэй за ўсё, мабыць, і няма. Так, а что с пацифистом тут? Да пачакай, ты вышкі пааткрывай спачатку. Добре, добре, добре. А, Все. і дарэчы, ведаеш, што? Не, Тут прычэп нават ёсць можаш чымсьці. у Вороное 12 актываваць мне Pathfinder. Вороное 12, Pathfinder. Ага, Ёсць такое. Pathfinder. Activate. Все, вялікі дзякуй. Там просто, ну, такая місія. Даехаць да кропкі, дзе гэты шлях. І больш нічога табе, карацей, не даюць. Ні шлях І не досвід. адкрываюць, ні нейкі пераход. Ну, крыху баблішка і досвіду насыпались, типу, вось. І хопіць табе. Суцяшальны прыз. Поехали. А можа... Не, трэба наверх мне заязджаць праз сяло. Падумаў, адразу перадумаў. Угу. Так, я вижу, пакуль што не бачу нідзе на гарызонце. Мне падаецца, трэба ўлева адсюль, правда ж? Я не ведаю, дзед. Глядзі там по мапе, як яно. Можеш А, пакуль не бачу, там навакол усё праехаць чорнае. пару разоў. Лепш налево поеду, там складаней выглядае. О, сраку подкинула на каменьчиках, тое, што трэба. Амаль сподняе было бачна. Не, Так, ну, вежу знайшоў, пытанне толькі есть шлях ёсць. Выглядае на тое, нібы ёсць. Шлях можа быць усраты, але ён ёсць. О, ляжу я тут яшчэ штосьці стаіць побач. Нейкі крас ці што гэта? Усё магчыма. А, не, гэта таксама ЗІЛ, по-моему, 133. О, дзед, бачыш, які мы спраўныя? А што тут уже? Ты мне і мапа, слухай, нейкая невялічка атрымліваецца вось так па рэальных маштабах. Намалявана-то яна вялікая? Не, ну гэта просто, што мы ўдвух узяліся. Ну і ўсё, пааткрывалі. Ну. Чакаеш, я ж гэта ўзяў. Oil Faithful. А чаму яна з гэтай жоўтай скудаю? Ну, відаць, не паспеў. Ці не так Не, узяў? націскаў. Все націскаў. Давай ще раз заеду. Мне не шкодна. І не шкада. Глядзі, ўсё, што адрамантаваць будзе патрэбна, усе вось гэтыя таскі па рамонту, ты сцягвай машыны да гэтай базы ремонтнай, там, на якую мы прыехалі з самага пачатку. То есть іх прасцей адбуксаваць туды, хоп, ну вось бачиш, 80 поінтаў і крыху грашей насыпалі нам. Так, заўважу. Так што мне гэты цягач цягнуць на базу? Цягнім, Усё. крыху цягні, там нейкім прикольным шляхам можаш яго туды цягнуць. Па крысе, па расе, да і ўсё. БТР. Я тут даеду, калі што паспею дазбіраць, дазбіраю. І таксама штосьці возьму і буду цягнуць. Так, чакай, намаляваць шлях сабе. Спачатку сюды. О, бля. Чакай, а дзе ў нас гэтая база?
Old Lambert? Но, не там видно было. Не-не-не, там же это, типа, Scrapyard. Fuel Station. Не, Fuel там, где Station. Fuel Station. Ось там, где переход Унизе. Gateway to Quarry. Так, унизе. Унизе, Там, унизе. где Gateway to Quarry. И она недалеко. Налево, дед. Левее тебе треба. Ось. Ось, бачиш? Ага. Так а мне що, сюди треба тягнути этой Ну, ти тракті? оттягуй його туди, тому що там ти просто зможеш, ну, А, наприклад, отремонтувати його. перемонтувати його, да, заїхати на гэтый стейшн, і у тебе усі припаси обновяться. Ось, і ти там зараз усе не перемонтуєш, але ось так от під'їхав, перемонтував, під'їхав, перемонтував. Можна гэты таски, ну, поробити. Щоб не дурити собі голову довгий час. Добре. Поїхали. Ну. Тому що, блін, тут таких тасків. А, ну все, зараз я туди беру. Я тоді зараз беру собі поліпшення. Ё-моё, что это такое? Давай ближей. Серйозно? Ось так. Серйозно? Знайшли, стоїш, на що гэта машина не здатна заехать? Що там здарилося такого цікаве? Да, і гэта зломане древо, і я у тарець його уписався. О, нових движков тобі буде для легковушек. Вельми потрібно є на тут. Ну. Да, до речі, ти можеш просто На зайти гольфе в меню кататися. Ну. на кожній легковушці і їх просто продать. То, ну, ти десь там 30-40 тисяч залутаєш. Капець грошей кольки буде, а що за не робити потім? Не ведаю. У лонгдарку хотя б лишнее мясо можно засолить, а тут что? Тут чисто показувати людям. Гляди, гляди, які шалені гроші. Ну, там, так там по итогу мільйони грошей отримлюються і все. Ой, освітлення як заграло, слухай. Ну. Соненька вийшла нарешті, ніякого дождю тобі, і все, і тіні ніякі навіть. Що ви? Може, ніяке графічне поліпшення виходило, я не зауважив? Да не, просто тут інколи треба заїхати у які такі місцини і поглядіть на небо, на сонце, і там все чудовно. Ну, ви да. Ну, ось зараз, коли я поміж дерев їду, блядь, чекай. Стой, куда ты едешь? Куди накерував, туди і пхається. Так, стопе. Я не зауважив, що тут у нас некое говно. Стоп, ось нам сюди. Ось так. Повий білорус у 95-м годі. Так. Я так і не зауважив, що у нас тут некое говно. Так, чекай. Блядь, куди тут їхати, що робити? Добре. Ти не хвилюйся, зараз все проїдеться, пройдеться. Це буде огонь. Зараз ми тут з тобою наробимо справу. Так, зараз сюди. Давай, крути. Викрутимо, добре. Ай! Я просто не пам'ятаю, де я тут проїжджав уже з-за этого. Ніхто не пам'ятає, дід. Я трохи згубився. Пам'ятаєш это? Я потерялася. Потиралася я. Ну, Гадя Петрович Хронова. Хреново. Так. Мабуть, Адя. Ні? Во-во-во, я на саме. Ой, гриби.
бля, і грибу, бля. Все, виїхав хіба що. Я хіба що Ведаєш, виїхав. Супер, Типовий так, так і є. прокльон фільмів про людей, які живуть каля моря, це те, що ніхто не вміє гребсти на веслах з акторів. А часом плавець і все таке. Ні, до речі, я пам'ятаю, як ми приїхали другий раз хіба що в Грецію з жонкою. Ось, і, ну, ми там ходили до одної, як її, боже, грузинки. Ну, є своя ресторація, була на березі. Ось, і ми до її ходили завсюди на обід чи вечерю, там неважно вже що. Ось, і висвітлилося, що це був кінець не жнивня, червня. Червня. І оказалося, що вона ще не була ні одного разу на морі. Ну, відповідно, наприклад, приходила на працю, але як виходний, знову квітаночки Анюта. Тому тут тихо, ну, напевно, люди просто включили 6 глядачів і на фоні воно ніяке діло і них, а глядять ніяких інших. Але нехай так і буде, зато глядачі є. 6 глядачів, це не 3. У мене по домовленості з Твічом там повинно бути не менше за 3, тому все добре. О, до речі, ведеш, скільки я заробив на Твічі? А? Скільки? 58 центів. Бля, я тільки хотів сказати $3. Ні, до $3 не треба ще расти. Ні, ну тобі надонатили, вже тут не треба так. А ти у сенсі того, що кидали донати? Ну. Есть такое. Это было. Так, я дотягнув гэтую пашвару сюди. А навошта? Де її покинуть тут? Кого? Ти її доремонтував? Як її відремонтувати? Я у її сісти не можу ж. All Faithful. А ти, блін, і не активував як задачу, хіра собі. Протягнув. Протягнув. А я не ведаю як. Нарешті, типу, ну... Ну, Repair прожми, і у тебе вона повинна заліститися серед інших машин. Но мені подається, що таск так і не активувався. Не, я можу тільки твою свою. Усьо. Бля. Ну, А їдь в за сенсі? пацифістом. Ну, ти не активував, видимо, чи не активувалася. Ну. А як вона називається, гэта задача? All Faithful. All Faith. Ні, серед Ага. таску, а чому? Так я ж залазив на гэту задачу. Я не ведаю. Ну, то там треба заїхати і прожати Так. Enter. Так. Ну, щось не спрацювало. Заебало. Ну. Та ладно, дід. Так. Треба вертатися, краті. І ще ачивку, тобі, да, боже. треба Досягнення вертатися. за досягненням. Ну, набиваем тебе. Повне кишені тобі накидуємо. Чому знову йде дощ? Тому що. Поглядели на Соника, хопіс, давайте. Покутуйте у дождже зновку. Сьогодні будуть дожди. І зраніці дожди, і увечері дожди, і усю ніч дожди. Єбать. Мінус коло, мінус подвеска. Це ж не Мічиганщина. А до речі, Мічиганщина, напевно, приблизно те саме по широті, так? На глобусі. Ні, в Мічиганщині більше Півдньові. Ну, 5 там на 20. Ні, на 20 это я вже хапанув. Ну, градусов 10. Ну, шмат, краті. Ну там просто що з Гольфстриму криху, мабуть, долітає, але ну. Не критично. Блять, Там я знов прохладно. сюди приїхав. А ти хоч заправитися не забився? Ні, все добре.
Судовно. Досягнення за досягненням робимо. О, ми тобі ще один рухавік знайшли. Давай, І повзи. гэта ўжо для багатьох тракаў. Ён прям для тракаў. Але што ты знайшоў, ён жа ж не для аднаго? Будзе нейкага Не, адпаведнага. там для багатьох тракаў падыходзіць. Усть-Топіно. Ага. Зразумела. Сюди, потім направо. Бляха, зновку. Щось побілося. Так, об'їхав, добре. Значить, це тут шукаємо наліво, мені подається, буде некий проход, проїзд. Заўсёды будзе нейкі праход і праезд. Так, ось гэтыя Зараз, будыночки. магчыма, мы табе яшчэ одну новую машину арганізуем тут. Добре, я не супраць. Ёсць шанец, карацей. Так. Но мне выключна падабаецца, што палова таскаў на гэтай мапе яна робіцца Аўтаматычна? просто Даехаў до вясёлым па гэтым падарожнічествам на БТРах. Гэта просто цудоўна. Так, все, я амаль доехал. Такая отлеглость, бляха, что можно было пешшу сходить. Ну не кажи. Куда я доехал? Куди ти доїхав? Пропустил поворот. Можешь прямо проехать и там просто вверх подняться. Ну ладно, уже разворачивайся. Тебе все просто. Ага. Разлез, да просто сюда, давай, по скалах, Просто? да просто. Просто прозлез. Ну что тут такого? Ну, что тут такого? Просто прозлез. Даже, ну... Техніка ж видовочно. ёсць, но Ну... Для чого ми яшчэ шукалі ось гэта ўсё цудоўнае і неверагоднае? Неверагодней за гэту тэхніку толькі беларусы. ніхто нас не перевозит у невероятности, правда? І у тым ліку. Залез на камень, залез уже. Ой, вельмі трэба было табе гэта. Ціснуў, каб аб'ехаць, не, ўсё роўна паміж колаў камень пусціў. Так. Усё, актываваў Oil. Faithful. О, зараз активовано. Прайшло? Карацей, едь, Прайшло. да, так, едь цягні гэтага Каго? пацифіста, Выцягваць, так? выцягвай яго там. Ну і яшчэ можеш там на шляху один таск актываваць. Ну блин, капец, гэтыя машины, хер скончыш гэты ремонт. Рафуел. Всё, плюс яшчэ один таск зрабілі. Так, зараз. Так. All Faithful. Ось ён дом, і там быў гэты. Restore. Ну, тут, блин, хоч нейкія адэкватныя лічбы на гэты Restore. А што гэта значыцца? Что ты маешь на увазе? Ну, адэкватная лічба на растор, это як?
Ну, каб адрамантаваць тэхніку, трэба ж гэтыя пойнты ремонту страціць. І мяне ось на папярэдні таск ушло 10, блядь, амаль што 500 чымсьці. А тут толькі 300 з капейкамі. Нават менш, нават менш. Ну, все. Пацифіст, ёсць. Так. Агні. Там, Паспрабуем. дарэчы, можна праз гэты расшчэліну, там ёсць шлях нейкі такі прыкольны, каб вельмі сильна не страждаць. Ну, але калі што, я Расшчэліну? просто пад'еду, мы цягнем. Зараз паглядзім, што атрымаецца. Плюс яшчэ адно. Так, peer recovery. Uplink. Oil drilling site. А, гэта там. Data mining. А, дата майнінг. Это трэба рабіць аплінка. Для аплінку у нас няма машыны, куды мы можам штосьці грузіць. Всё зразумела, всё зразумела. Я так разумею, мне да яго трэба спускацца ўніз. Бо інакш Ну, не крыху хапае. приспусцісь, але не, ты павінен выехаць. Ну, я б так не сказаў. Да не, ну... Не будь таким пессимистичным, деда. Тому што бачу, што мяне схіляе на бок троху да скалы. Гэты эпізод можна назваць вандроўка на БТРах. Калі давядзецца, так і назовем. Давай, родны, чакайся. Так, чакай. Давай мы тебе подтягнем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Можа адчапіцца ад яго, дарэчы, а потым... Дед, ты, ну... Цягні, а там павінна атрымацца. Не. Не-а. А. Давай по крыху і все атрымаецца. Так, уже упирается тут. Давай-ка так. Сам ты сможешь выехать? Такое ощущение, что не зможа и сам выехать. Зможа. Тебе там кропак для гэтага самага ёсць. Есть за што чапляцца. Не, чапляется только пакуль что за... Ну, за дрэвы. Да нема тут Можно дров, что ты цепляться. кажешь? Вон злева от тебе. А-а. Я ну не вытягну. Ой. Подтянул до себе тую машину. Тягни. Стой, дед. Чакай, выехал.
Оп. Та ёб твою мать, з камерою гэтою. Ну, да, є таке трабло. Ну, то головне, потягнув ось його сюди поближей до нас. А что ты там так всрал, бляха? Не, кране его было простей достать. Ты меня торпедовать собрался? Нет, это я просто спиниться не могу. Так куди ти їдеш, боже, спинися вже. А у двоїх його ніяк? О, щось ти А здарилося ведаєш, вже. що було треба зробити? Уключить наєм двигуна. Ось на гэтым? Ясно. На C прожимаешь, включается руховик, Угу. і його буде легше витягнути. Легче і зрозуміло. Усьо, ми його тут покидаємо, тягнути його треба зараз. Є, до- тягнуть його туди, бляха. Туди його, блін. Чекаю, мабуть, я його розверну, щоб було більш. Тобі було простей. Ніяк. Та ні, ну во ж ти. Так добре. Все, ось зараз на агул заїдіть. Врум, врум, врум. Поехали. Мне якийсь стейдж закомплітили, ну особливо я. Це цудовна гульня, просто головне катайся, а там, бляха, щось це буде відбуватися. А маль що само зробиться. Ну, так і є, так і є. Мало що само зробиться. Так, ну і куди мені їхати? А на самой справе мне все ровно куди ехать, потому что куди б я не поехал, шлях буде усратый. Кратей, поеду за тобой. Там, коли что здарится, то... А з іншого боку, гэта ж, блін, 2 БТРа, що з ними може здаритися? Мінне поле. Отсутность... А, ну... FPV на Вовчанську. Заіграв гэты бессмяротний хіт. Так. Куди ти? Так, тут не, сюди. Зараз ми знайдемо Всё гэту так. стежку. Ось яна стежечка. Кудись ти там поїхав у об'їзд, нічого собі, який культурний. А что ты там будешь скакать по этой вось ямине? Да. Какая там доступна? Да, пьянь. Поворот не уехал. Нават так, дед, буду скакать по гэтай яміне, по гэтаму І што? рыфту-дрыфту. Ну, як бачиш, можеш на мапу поглядеть. Не, я бачу злева, что ты едешь. Ну, ось. І Там усё. проехать можно, ничто себе. Ну, там треба з переподвиподвертом. Сальтуху. Ну Зробіть. типу того, там просто треба, ну. Ой,
Ой, фух, ну мы, конечно, тут на гэтай мапе сягоння Навалілі адпрацавалі дрэў. 10 з 10, ну. Так, яго Мы- таксама трэба будзе адрамантаваць тут, ці што? Ну, паглядзі, што там по таску трэба, я ж не памятаю. Не, каб я яшчэ. Так, таска. Не, ну, Pathfinder, так. Не пацифіст. Рестор, пацифіст. Pathfinder уже ўсё зроблена, дзед. Так, што? Оффроуд трак из рэкаманды. Да гэта зрабілі ўжо. Не разумею, што трэба... Не, там ж рестор трэба зрабіць. Парамантаваць яго просто трэба. Хутчэй за ўсё. Давай. Руфпэк, татарн. Не халера. Так, Штосьці... зараз пачакай паўхвілінкі тут. Ты ходzi, пацифіст. Берем Seems like it пацифіст. might be stuck down there. Pull it out and fix it. Всё, And you get to keep ну, it. просто Добре, як? ремонтуй його і заправляй його, і все. І буде Repair. О, ПР, вибираєш його і просто там несколько разів донатиш все, що у тебе есть. Усі repair поінти у гэтую машину. Ось, уже там засталося 200... Ой, небагато засталось, 218. дык... Чекай. Все йде за планом. Не, усё, у меня 0. Ну, Repair так просто поинтов. отъехал и подъехал на эту станцию. Отъехал, Отъехал. проедь вперед, Ага. заедь назад. И тебе там такая хоба высвечивается supplies Restock. restored. О боже. Зрозумів, щас- чому я казав, що треба просто все сюди тягнути. І все, ми тут таких ділов наробили Усё. за 1,5 години. 2 татарина. Ну, 3. Лічи, що 3, так. А чаму не пайшоў у залік? Штосьці яшчэ бракуе, ці што? Ну, по-перше, ти не доремонтував, по-друге, ще заправити треба. Так, вось гэты. Угу. Чаго бракуе, не разумею. Зноўку ад'ехаць, пад'ехаць? Паліва. Refuel. Зараз Короче. рефуєл. Так, та бля. З аднаго татарина ў іншы. Таргет гэты, ты заправляеш ужо яго. Так? Нарэшце. Як усё цудоўна з гэтым. З механікамі. Ну што, ты скончыў свае таски? Усё геніальна просто. Да, ўсё скончым. Зараз можам заехаць на гэты Unexpected Guest. Там просто трэба заехаць у нейкі ебеня. Unexpected Guest? Ну, і можна на сягоння скончыць. Да і ўсё. Давай, поехали. Потому что мы тут уже наробили просто на все бабки. Там налево, направо было, направо. Левее крыху. Ну, Праз лес, хочешь сказать, лепш ехать? самурай, обирай свой шлях. Да и все. Ні халера не бачу ніводнага дрэва. Не, зато я бачу багато дров.
Прям настільки багато, що ну його нахер. Я акурат таки про гэта і казав, що за галінками гэтымі дрэва не бачу. Ну мне тут іншая проблема, тут могу потонуть, блин, на раз-два. На 1-2 можно и подарить корпус Посейдону. Так, тут скала нейкая. А мне... Ой-ой-ой. Чакай, а... Всем на руховик. Unexpected guest. Guests. Ест. А куди нам треба? А, ти Suspicious Camp. Ось сюди треба було. Да, на Suspicious Camp. Зрозуміло. Suspicious Campwagen. Камфлаги. Шутка для старых партийцев. Что, выезжаешь? Ні, ж я не бачу, ти на колах увогуле ці ні. Я? Ось, зараз бачу на колах. Я все, я. Бэмщ. Готовая. Ну, нормальово ти там поїхав. Ну, я не зрозумів, куди їхати. Я на задачу їхав і все. Ну так буває. Так а треба ще до Final Point катитися. А до речі, їдь сюди, ми все одно будемо евакуюватися отсюль, тому що тут, ну... Сенсу виїжджати нема. Чому менавіта оттуль? Не, я хочу, щоб ми заїхали. Ми красиво поставимо зараз наші БТРчики і пофоткаємось. Тому що Я наші тут перевірю. БТРчики, вони просто один лепш за іншого. Добре, добре. Я до тебе вже їду просто. Тут, по оказывается, всій на багні, мапі по нема. всьому лайну. Але некий шлях все ж таки мається. Ага. Стежка такая. Лепш по йому не їхати на агул. О, все. Давай. О, моя хорошая. Все. О, все. Так. Фоткайся, коли тобі так. Гэта було потрібно. Мне гэта было потрібно. Зараз я тільки, блін, правильно машини поставлю, как бы все там екстер'єр, фокстер'єр. Все, стой. Ты свою не рухай, а мне свою треба правильно поставить. Давай, бляха. Гриби, бля, и грибу, бля. О, пошло. Готово. Пристроївся. Пристроився. Просто этот судовні наші два БТРщики. Ось В такое добрих є. целях використовуються. Не аби яких шалених. Ну. Добре. 10 з 10. У нас отрималося. Сфоткався? Да, я пофоткався. Ну давай розвітатися у такому випадку. Дякую за пригляд, дякую тобі за допомогу. Як Дякую завсёды. всім, хто глядів. Підтримуйте вольних білорусів, підтримуйте Україну. Переходьте на YouTube, Тисніть підписуйтесь на подобайки. ВРВ і подобайки тисніть обов'язково. Да. Хутко буде відео побачимося. про ретро-автомобілі. Про що? Про ретро-автомобілі у SnowRunner. О боже мой. Ти такое А наватнається. у нас там назбиралося. Зрозуміло. Все. Дякую всім. До зустріч. Да, Не побачення. забувай про рейдик. Ні, не забудуся, до речі, сапраўды. У нас- Треба ж робити у нас- гэта да таго, як трансляцію скончиш. Ну, у нас тут зараз Рейвен, у нас там Шаграель.
Слешер, Шаграель, Вожик... Так, та пайшли до Шаграеля, бо ён не ведае, мабыць, што мы стрымем. В общем, я сумняюся. Але так, каб пазначыць сабе, што мы жывыя, і павярнуліся да стрымоў. Дык ён з кімсьці нават і стрыміць, добра. Да, сюди, залітаем. Залітаем, усё. Усё, дзякуй. Давай, да пабачэння.